Вера Моніна – самая молодая удзельніца тыдня інавацый. 16-гадовая школьніца марыць увасобіць у жыццё свой стартап-праект мабільнага сховішча для агародніны, якое можна размясціць у кватэры, на балконе, дзе заўгодна. Думаю, что вот сейчас с помощью каких-то лекций, с помощью менторства людей, которые знают об этом больше, я смогу развиваться дальше, и проект получит не только какие-то чертежи, макеты, а реальные образцы и первых покупателей. На падтрымку свайго праекта разлічвае і Ігор Рашченко. Яго ідэя захапіць цяжкіх падлеткаў адзінаборствамі. В рамках проекта мы занимаемся открытием залов. У нас уже в Бресте есть хорошая база. Мы уже в Пружанах работаем. Сейчас планируем в рамках проекта попробовать организовать сразу во всей Брестской области. То есть открыть залы во всех районных городах, во всех небольших городах, где есть больше одной школы. У першы дзень тыдня інавацый было прадстаўлена 11 стартап-праектаў, звязаных са сферай IT-тэхналогій, з рэальным сектарам эканомікі, сацыяльныя. Наступны этап – серыя трэнінгаў. Як развіць бізнес, дзе ўзяць на яго грошы і гэтак далей. Дарэчы, не ўсе удзельнікі ведаюць, што інавацыйныя праекты могуць быць падтрыманы за кошт бюджэтных сродкаў. Возможна реализация в рамках региональной научно-технической программы с финансированием 50 на 50, из которых 50% собственные средства предприятия, 50% за счет бюджета. Возможно финансирование за счет инновационного фонда, республиканского централизованного инновационного фонда и местных инновационных фондов на безвозвратной основе. Праўда, пры гэтым існуе жорсткі конкурсны адбор, таму канкурсантам варта ўмець прэзентаваць свае праекты, распрацоўваць навуковае суправаджэнне, складаць бізнес-планы. Усё гэта закладзена і ў праграму тыдня інавацый. Будут проходить серия тренингов, мастер-классов, на основании которых, благодаря которым проекты, их авторы смогут усовершенствовать свои идеи. Вполне возможно найти команду для развития этих проектов. Жюри, экспертное мнение будет высказано по поводу этих проектов, и лучшие проекты будут представлены в рамках форума. Для маладых стартапераў удзел у маштабным форуме дзелавых кантактаў добрая магчымасць знайсці інвестараў і партнёраў, ці хаця бы ментараў, якія змаглі б гэтыя інавацыйныя праекты развіваць. Людмила Салдзина, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».